Євангелле паводле Мацвея. У той час Езус сказаў сваім апосталам: «Хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш за мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго, а ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, атрымае ўзнагароду прарока. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, атрымае ўзнагароду справядлівага. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады, як вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй.